А далей яшчэ адзін архіўны запіс. Ён зроблены ў 1982 і ўтрымлівае фрагменты рамана народнага пісьменніка Беларусі Івана Шамякіна «Атланты і карыятыды». Чытае заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Мацвей Федароўскі. Дзён праз колькі Ігнатовіч пайшоў да Сасноўскага і сярод іншых спраў, нібыта між іншым, сказаў аб тым, што галоўны архітэктар пярэчыць супраць пабудовы казармы, не візіруе праекта пастановы. Сасноўскі ў гэты момант, як заўсёды весела, з жартамі, з гумарам, каменціраваў адзін дакумент, ставячы на палях клічнікі і пытальнікі. Пачуўшы пра казарму, магчыма, Ігнатовіча падвяло гэта карначоўскае слова «казарма», Сасноўскі падняў галаву, але шырокі добры твар яго не свяціўся, як за колькі хвілін перад тым. На яго быццам упаў тень ад навальнічнай хмары. Паружавела лысіна, чуць прыкрытая рэдзенькімі мяккімі беленькімі, як у дзіцяці, якога яшчэ ні разу не стрыглі, пасівелымі валасамі. Гэтыя валасы больш чым што выдавалі гады сакратара абкома. «Слухай, Герасім», спакойна, як бы нават па-ранейшаму весела, пачаў Леонід Мінавіч. Але Ігнатовіч добра вывучыў усе інтанацыі яго голасу і пачуў, што весялосць не тая, а яшчэ гэтая Герасім. Так Сасноўскі звяртаецца толькі пры пэўным настроі, і гэта яго фамільярнасць гор за лаянку. «Слухай, Герасім», як бы знарок паўтарыў ён, скажы мне шчыра, чаму ты радуешся? Ігнатовіч збянтэжыўся. «Што вы, Леонід Мінавіч, чаму мне радавацца?» «Не, ты сказаў пра казарму з радасцю. І вось я хачу зразумець, што тебе радуе? Што стары лапух Сасноўскі даў ідэю, над якой спецыялісты смяюцца? Так? Ці наадварот радуешся магчымасці падвесці пад манастыр сваяка? За што? Выкладай тайныя думкі, як на споведзі. Я твой поп». «Якіх тайных мысляў у мяне няма», не хаваючы незадаволенасці, вытрымліваючы гонар, адказаў Ігнатовіч. Сасноўскі нейкі момант глядзеў на яго, потым апусціў галаву, углыбіўся ў чытанне дакумента. Праз хвіліну, не ўзняўшы вачэй, спытаў, што ў яго з жонкай. «Дрэнна. Сям'я, можна лічыць, распалася. Хто з іх вінаваты? Хоць не аднойчы казаў жонцы, што сестра яе мешчанка і дурніца, але пасля размовы з Максімам і дашаных слёз не сумняваўся, вінаваты ён, Максім. Аднак тут, пасля слоў Сасноўскага, адчуў, што выносіць катэгарычны прысуд у такой сітуацыі невыгодна. Чорт іх разбярэ, Леонід Мінавіч. Ён мае другую жанчыну? Не ведаю. Сасноўскі хутка ўзняў галаву, паглядзеў са здзіўленнем. Ты не гаварыў з Адаркай? Гаварыў. Што яна? Жонка ці муж звычайна даведваецца пра такія рэчы апошнія. Это правда. А хто, па-твоему, павінен даведацца пра такія рэчы першы? Што адказаць на такое пытанне? Партыйная арганізацыя. Сасноўскі паморшыўся і пашкроб за вухам. Ускудлачыў свой сівы пух і зрабіў захад з іншага боку. Спытаў сур'ёзна. Герасім Петрович, ты лічыш карнача сваім сябрам? Лічыў. Сасноўскі на момант як бы застыў. Вейкамі не маргнуў, глядзеў у упор. Як бы нехаця згадзіўся. Добра. Лічыў. Прабач. Скажу, магчыма, не вельмі прыемнае для цябе. Ты нават выстаўляў гэтае сяброўства, як быў прыклад іншым. І ведаеш, мне гэта падабалася. У усялякім разе карысць ад такога сяброўства для цябе была яўная. Ты лепш, чым многія з нас грэшных, навучыўся разбірацца ў пытаннях горадабудаўніцтва,
Але по майму разуменню, сяброўства гэта нешта большае, усеабдымнае, шырокае кола ўзаемаадносін людзей, самых інтымных адносін. Ваша сяброўства ў дадатак звязвалася сваяцтвам. І калі ты даведваешся пра нелады ў сям'і сябра, тады, калі справа дайшла да разрыву, скажу табе шчыра, як на мяне, старога зубра, дык я тебе паставіў бы вось на гэты дыван побач з карначом. Воля ваша? Не рабіся чыноўнікам. Я табе не губернатар. Воля ваша. Справа не ў маёй волі. Я запісаў бы ў нашым партыйным маральным кодексе караць за сяброўства няшчырае, аднабаковае. А як жа гэта спалучыць з партыйнай прынцыповасцю? А прынцыповасць павінна ўключаць у сябе шчырасць, душэўнасць і наадварот. Сапраўднае сяброўства – гэта перш за ўсё прынцыповасць. Добренькі ты робішся перад пенсіяй. Нядобразычліва падумаў Ігнатовіч, хоць у душы адчуў захапленне праніклівасці Сасноўскага. У нечым, у чым менавіта адразу не разабраўся, сакратар абкома памог яму ва всякім разе задача са многімі невядомымі, якую паставілі ўчынкі карнача, адразу ўпрасцілася. Ад гэтага зрабілася лягчэй, нягледзячы на праборку, якую ён атрымаў. Між іншым, так было не ўпершыню. Пасля размовы ў гэтым прасторным, строга абсталяваным кабінеце многія вузлы развязваліся прасцей. Звычайна перад жонкай ці ў вузкім коле вельмі блізкіх людзей, да якіх, між іншым, належаў і карнач, Герасім Петрович незласліва кпіў з Сасноўскага. Работнік старой фармацыі, працуе метадамі даваеннага часу ці першых пасляваенных гадоў. Маўляў, з такой схільнасцю да гумору ці заўсёднай весялосці яму трэба было пайсці ў акцёры ці фельетаністы. Хоць жартуе Сасноўскі часам трапна. Напрыклад, на адным пленуме ён правяраў старшыню аблспажыўсаюза за махінацыі з квітанцыямі на прынятую ад калгасаў бульбу. Ты каго хацеў аблапошыць? Дзяржаву? Ты што, другой арганізацыі не знайшоў? Едкі жарт стаў крылатым. Але ці заўсёды да месца ён жартуе, ці заўсёды адпаведна свайму становішчу. Нярэдка жарты Сасноўскага шакіравалі Ігнатовіча. Хіба дазволена, напрыклад, сакратару абкома кінуць такі заклік адказным работнікам горада, няхай на вузкай нарадзе: урбаністы, давайте прагуляемся па вобласці, пратрусім пузы, праветрым штаны, а то некаторыя забыліся, адкуль у каровы малако цячэ. Многія рагаталі, пераказвалі словы гэтыя як анекдот, а яму Ігнатовічу было сорамна. Ён нават намерваўся як-небудзь пры выпадку сказаць Сасноўскаму, што так нельга, не той час, не той стыль. Але в выпадку не надаралася. Разам з тым Герасіма Петровича захапляла энергія Сасноўскага. Чалавеку 60, а ён што юнак. Зайздросціў такой энергіі. Нам бы такую ў яго гады. І стараўся не адставаць ад свайго партыйнага кіраўніка. Сорамна адставаць, маючы на 14 гадоў меншы цяжар. А яшчэ захапляла ў Сасноўскім тая знешняя лёгкасць, з якой ён вырашаў складаныя пытанні. Здаралася, месяц-два стукаешся ў некаторыя міністэрствы, ніякіх вынікаў. Звяртаешся да Сасноўскага. Той бярэ трубку, жарт, анекдот, біблейская прытча ў яго Сасноўскага інтэрпрэтацыі, і глядзіш, кіраўнік рэспубліканскай установы, які столькі марынаваў пастаўленае горадам пытанне, робіцца на здзіўленне аператыўным. Сасноўскага любілі. Каму іншаму не даравалі б такі сарказм, яму ўсё даравалі. Слухай, Іван, сын Архіпа з Батурыч, скажы ты мне, братка, сонца у вас над Терэшкавічамі светіць? Што ты кажаш? Няўжо светіць? А я думаў, яно толькі тут, у горадзе плавіць асфальт, не ўпускай нас з кабінетаў. Што пастановы ты пішаш? Якія пастановы? Як? Ты не ведаеш, якія пастановы абавязаны пісаць? Ах, пішаш! Не ўзважваў, колькі нарыхтаваў іх. Чаго? Пастаноў! Што ты там, бутэрброд не пракаўтнуў? Чайком запі!
Ага, вось цяпер голас прарэзаўся. Як думаеш, пракорміш статак пастановамі? Глядзі, страчы іх больш, пад вясну спатрэбіцца. І трубку на рычаг. Ніякіх лічбаў, ніякіх заданняў. Няхай пераварвае сакратар райкома вось такое папярэджанне за адставанне з нарыхтоўкай кармоў. Але не з кожным ён гаворыць так. Ведае, з кім як трэба. Да кожнага мае асобы ключык. Псіхолог, чортаў стары. Ігнатовіча не проста здзіўляла, ашаламляла памяць Сасноўскага на людзей. Колькі ён іх ведае. Тысячы прозвішчаў, імёнаў па бацьку, як імя жонкі, дзе дзеці вучацца. Даяркі, загадчыкі фермаў, геолагі, леснікі, мантажнікі на будоўлі ГЭС. Калі паспявае сустракацца з імі? Ён, Ігнатовіч, паспрабаваў пераняць яго прыклад. Не атрымалася. Адчуў, што мноства сустрэч распыляе ўвагу, перашкаджае іншым, больш важным, неабходным і неадкладным прынцыпам кіраўніцтва. Тады ён паставіў пад сумненне станоўчасць такой якасці Сасноўскага. Звычайная акцёрская памяць і здольнасць зусім не абавязковая для кіраўніка новага тыпу, якому трэба ажыццяўляць кіраўніцтва па-навуковаму, з прымяненнем навейшай тэхнікі і новых метадаў. Сасноўскі, безумоўна, з'ява унікальная, але такая універсальнасць – рудымент. Усё гэта выпрацавана пэўнымі умовамі, якія патрабавалі падобнай методы, і, безумоўна, вялікім вопытам. 40 гадоў чалавек на камсамольскай партыйнай працы. Паспытаў бы ты, Леонід Мінавіч, гаспадарчага хлеба, з якога пачынаў ён, інжынер Ігнатовіч. Там псіхалогія, справа другарадная. Ходзячы на імяніны да рабочых, прадукцыйнасці працы не ўздымеш. Да і пасада старшыні гарвыканкома выпрацоўвае зусім іншую форму мыслення. Праўда, партыйная праца мае свае асаблівасці. Ён не адмаўляецца, але вучыўся ў Сасноўскага і шмат чаму навучыўся. Да хіба не заканамерна, што вучань павінен узняцца на вышэйшую ступень, не капіраваць, не пераймаць, мець свой стыль і метад. Ігнатовіч быў упэўнены, што як кіраўнік новага тыпу ён, безумоўна, вышэй за Сасноўскага. Але радаваўся гэтай сваёй аб'ектыўнасці, па-ранейшаму захапляўся асобнымі рысамі характару і кіраўнічага вопыту сакратара абкома. Вось гэта яго праніклівасць, уменне разгадаць настрой наведвальніка і нават злавіць самыя тонкія інтанацыі і адценні голасу. Хоць якая там праніклівасць, самыя суб'ектыўныя адчуванні. Раптам яму здалося, што я з радасцю паведамляю пра нязгоду карнача з яго ідэяй надбудовы дома. Лухта! Чаму я павінен радавацца? Дробны эпізод. Усе гэтыя думкі, безумоўна, у іншым парадку, больш калейдаскапічна кружыліся ў галаве Ігнатовіча, пакуль ён пераходзіў з абкома ў гарком. Сасноўскі не адштурхнуў ніводнай гарадской справы. Кожную прыняў да вырашэння сур'ёзна, нават на гэты раз без сваіх гумарыстычных заўваг. Гэта цешыла. Такі стыль працы гаркома. З дробязямі ў гору не лезем. Супакоіла, сапраўды быццам спрасціла адну з нелёгкіх задач спакойная развага Сасноўскага пра адносіны карнача з жонкай. Але яго слова пра сяброўства не спадабаліся. Кніжная сентэнцыя. Абстрактны гуманізм. З такімі супярэчлівымі адчуваннямі і думкамі ён адчыніў дзверы ў прыёмную і сумеўся ад нечаканасці. Каля стала, залішне блізка ад Галіны Ўладзіміраўны, сядзеў карнач. Адразу відно вясёлы, задаволены, больш звычайнага элегантны. Элегантнасць надаваў модны шырокі яркі гальштук. Гальштукі такія падабаліся Герасіму Петровічу, але ён лічыў, што партыйнаму работніку насіць такі непрыстойна. Галіна Владимировна, пунцовая, яўна нечым схваляваная. Убачыўшы ў дзвярах яго Ігнатовіча, падхапілася з крэсла, як бы злоўленая за нечым недазволеным, і яшчэ больш загарэлася, чаго з ёй бадай ніколі не здаралася.
Заўсёды спакойная, роўная, акуратная, аднолькава ветлівая з усімі. Герасіма Петровича як токам скаланула думка. Няўжо яна? Крый Божа! Гэта быў бы удар, фіяска. Што скажа Сасноўскі, калі даведаецца, што тая жанчына, з-за якой Карнач пакідае жонку, яго Ігнатовіча сакратарка? Жах! Страшна падумаць. Дрэнна мы працуем з кадрамі, Герасім. Тады мімаволі прыйдзецца прызнаць, што сапраўды такі дрэнна не мы, я працую з кадрамі. Магчымая блізасць Максіма і Галіны Владзіміровны закранула яго больш, чым нават думка пра тое, што скажа пра гэта Сасноўскі, яшчэ з-за адной прычыны, вельмі тайнай. Нават самому сабе ён не адважваўся прызнацца, што Галіна Владзіміровна падабаецца яму не толькі як добры работнік, але і як жанчына. Ніколі ніводным жэстам ён не выдаў свае пачуцці і ніколі не выдасць. Маральныя прынцыпы ў яго непахісныя. Заводзіць амуры ў яго становішчы вар'ятам трэба быць. Але гэта так. Яна падабаецца яму. Урэшце рэшт, умеючы працаваць і жыць па маральным кодексе, ён мае права на адну тайную слабасць. Ён чалавек, як усе людзі, а робіць боль за многіх іншых. Дык чаму вось такому безадказнаму ветрагону, як Карнач, усё можна выпіць, пагуляць, займець любоўніцу, а яму нельга нават маленькай тайнай радасці падумаць з замілаваннем пра прыгожыя рукі жанчыны, якая штодня працуе побач, у думках пацалаваць гэтыя рукі. Толькі ў думках. А думаць, што не толькі рукі яе цалуе гэты піжоністы нахабнік, значыцца жыць не з радасцю, а з пакутай. Калі праўда, што яна, звольню тут жа, без тлумачэнняў. Уміг на парозе вырашыў Герасім Петрович, бо заўсёды быў верны прынцыпу. У партыйных органах могуць працаваць толькі маральна устойлівыя людзі. Імкліва, не хаваючы здзіўлення, увайшоў у прыёмную, працягнуў Максіму руку, спытаў без адценню жартаўлівасці: «Спакушаеш Галіну Владзіміровну?» Кроў адхлынула ад твару жанчыны. Яна ўміг пабелела, адказала сурова, з дакорам, з гонарам: «Герасім Петрович, я ўжо выйшла з таго ўзросту, калі мяне можна спакусіць». «Запрашаю ў тэатр», – проста растлумачыў Максім. «На адкрыццё гастроляў МХАТа. Маю білеты. Але ты тут у сябе устанавіў манастырскія правілы. Боится Галина Владимировна? Что скажет Герасим Петрович?» «Правильно не згаджаецца», – ухваліў Ігнатовіч, адчуўшы палёгку. «У тебя ёсць з кім хадзіць у тэатр. З жонкай», – сказаў і пайшоў у кабінет, не глянуўшы, як падзейнічалі яго словы. А Галіна Владимировна убачыла, як Максім змяніўся з твару. Папрасіла: «Не трэба». Але ён рушыў у кабінет следам за Ігнатовічам. Той распранаўся злева ад дзвярэй, вешаў паліто ў шафу. Максім, зачыніўшы спіной унутраныя дзверы і падпёршы іх сабой, як бы не даючы ўвайсці Галіне Владзіміровне, сказаў ціха, але з гнеўным націскам інтанацыяй, якую сваяк добра ведаў: «Слухай, я табе пра жонку ўсё сказаў. У мяне няма жонкі. Я не ханжа. І ты не сячы мне па вачах. Хопіць!» Герасім Петрович, павесіўшы паліто, павярнуўся да Максіма. Абедзвюма далонямі прыгладзіў валасы, добразычліва усміхнуўся. З'явілася ўпэўненасць, што Галіна Владзіміровна не тая жанчына, за якой распадаецца Карначова сям'я, і настрой яго ўзняўся. «Не гарачыся. Чаго ты хочаш ад мяне? Каб я блаславіў ваш развод, мне не трэба твайго блаславення. Ты забываешься, што, па-першае, Даша не чужы мне чалавек. Яна сястра маёй жонкі. Па-другое, маё становішча. Ты можаш выклікаць мяне на бюро гаркома і запісаць, што хочаш. Але не лезь са сваёй папоўскай мараллю мне ў душу».
Ну, ведаеш, абразіўся Ігнатовіч, павярнуўся, пайшоў да стала. Пасля гэтага нам няма пра што гаварыць, сказаў з крыўдай, успомніўшы словы Сасноўскага пра сяброўства. Са сваімі пачуццямі я сам разбяруся. Ты прыйшоў запрасіць жанчыну ў тэатр? Выконвай сваю місію. У мяне справы. Не, я прыйшоў да цябе. Прынёс копію майго пісьма ў Савет міністраў з пратэстам супраць пасадкі хімкабіната ў Белым беразе. З пратэстам? Ігнатовіч хмыкнуў. Табе не здаецца, што ты робішся падобным на Дон Кіхота? Але той ваяваў з млынамі. А ты з кім намерыўся ваяваць, Максім Яўтехавіч? Доўгі час я быў упэўнены, што ты з тых людзей, што разважаюць рэалістычна, не адрываюцца ад зямлі. Што мне думаць цяпер? Паўгода назад ты згаджаўся са мной наконт прывязкі хіміка. Твае архітэктурныя планы, разлічаныя на 50 гадоў, я гатоў падтрымаць і сёння. Але ёсць іншыя меркаванні, эканамічныя і палітычныя. Але і палітычныя. І надыктуюцца з сённяшнім днём. Мы зробімся бясплоднымі фантазёрамі, калі будзем забываць і ігнараваць, што людзі павінны мець працу, жыллё, хлеб і мяса, добрае адзенне. Для гэтага трэба хімія сёння, а не праз 50 гадоў. Няўжо ў Азярышчы камбінат даваў бы менш прадукцыі? А ты не спрабаваў даведацца, у колькі дадатковых мільёнаў уляціць дзяржаве пасадка на месца, якое прапануеш ты? А хто-небудзь падлічыў, у што абыдзецца дзяржаве і людзям, калі цераз 20 гадоў пасля таго, як хімік знішчыць натуральны зялёны пояс, горад будзе задыхацца? Ці пасля нас хоць патоп? Так. Ёсць урэшце закон аб ахове прыроды. Як мы ўмеем абыходзіць яго, прыкрываючыся самымі высокімі матэрыямі? Хімікі гарантуюць поўную ачыстку. Якія хімікі? Я таксама гутарыў з хімікамі. Тут Максім паказаў на тоненькую папку, якую трымаў у руцэ. Я пішу пра заключэнне хімікаў. Максім ступіў да стала, асцярожна, як шкляную, палажыў папку перад Ігнатовічам. Наогул рухаўся вельмі асцярожна, як бы баючыся, каб нешта не абарвалася ў ім, ці не саскочыў засцерагальнік, бо апошнія Ігнатовічавы словы завялі на ўзрыв. Як хацелася адказаць на іх. І як бы ён мог адказаць? Але разумеў, што гэта значыла б дашчэнту ўзарваць усё тое, што яны разам будавалі шмат гадоў. Недарэчна, неразумна ўзрываць з-за такой дробязі, з-за слоў, якія непрыемна кранулі. Асцярожна адышоў ад стала. Будь здаров, Герасім Петрович. Усяго добрага, Максім Яўтехавіч. Максім выйшаў у прыёмную. Ціха, без стуку, зачыніў дзверы. Але спыніўся каля іх з выглядам чалавека, які нешта забыўся. Галіна Владимировна глядзела на яго з трывогай. Яна баялася, што паміж ім і Ігнатовічам адбудзецца нялёгкая размова. У яе нават была думка як-небудзь перашкодзіць ім, але не адважылася. Сама была ашаломлена нечаканасцю прапановы архітэктара. Хоць нічога асаблівага не адбылося, Максім Яўтехавіч сказаў Герасіму Петровичу праўду. Ён проста запрасіў яе ў тэатр на адкрыццё гастролей МХАТа. Але каб хто-небудзь зразумеў, што гэта значыла для яе. Пасля смерці мужа ніводзін мужчына не запрашаў яе ў тэатр. 3 гады ўжо. А каб і запрасіў, не пайшла б, магчыма. Абразілася б нават. Але тут запрасіў мужчына, пра якога яна, боже мой, слабая, наіўная жанчына, зрэдку, толькі зрэдку і вельмі патаемна, саромеючыся ўласных думак, думала трохі інакш, чым пра ўсіх іншых, з кім сустракалася па службе. Не само запрашэнне яе расхвалявала,
Не ад запрашэння яна гарэла, як у ліхаманцы, калі нечакана з'явіўся Герасім Петрович. Усхвалявала размова, якая адбылася паміж імі. На канале «Культура» гучалі фрагменты рамана Івана Шамякіна «Атланты і карыятыды». Рэжысёр запісу 1982 года, заслужаны работнік культуры Рэспублікі Беларусь, лаўрэат Дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь Соф'я Гурыч. Гукарэжысёр Людміла Латушкіна, рэдактар Уладзімір Дзюба, выканаўца, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Мацвей Федароўскі.